Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мінгарвыканкам задаволіў заяўку арганізатараў чарнобыльскага шляху і дазволіў ім прайсці запланаваным маршрутам, сабраўшыся ля Акадэміі навук. Але запатрабаваў, каб былі аплачаныя паслугі міліцыі па ахове парадку на гэтым жалобным шэсце. Але арганізатары плаціць адмаўляюцца. Пра тое, што чакае чарнобыльскі шлях, мы сёння і пагаворым з двумя заяўнікамі гэтага шэсця. Гэта лідар партыі «Зялёныя» Дмітрый Кучук і сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Вольга Кавалькова. Добрый дзень, шановнае спадарства. Прывітанне. Давайте пачнем з самага пачатку. Я ведаю, што у вас, Вольга, ёсць такія актуальныя навіны, але мы іх прыберажом зараз затрымаем наших гледачоў каля экранаў, каб яны пачакалі, што ж там за актуальныя навіны. А вось, Дмітрий, да вас ад самага пачатку, бо вы тыдзень таму былі ў нас в эфіры, і вы тады агучвалі нежадання заяўнікаў і аргкамітэта па правядзенні чарнобыльскага шляху плаціць нейкія грошы міліцыі. Тады сказалі, зараз таксама прытрымліваецеся гэтай пазіцыі. Чаму вы не хочаце платить нашим доблестным аховникам правопорядку? Ну, во-первых, если говорить, то достаточно большие суммы. Это раз. Второй момент, все-таки это нарушение Конституции, потому что есть 35-я часть Конституции, где сказано, что граждане имеют на общественную, значит, на проведение общественных организаций, то есть общественных значимых мероприятий, и в том числе и на нашествия. То есть получается так, что мы как налогоплательщики должны еще оплачивать услуги милиции, ведь мы не берем деньги, допустим, за это Чернобыльский шлях, как там, может быть, там, если берут там за концерт на, скажем, на Минской арене, либо там на стадионе, да, то есть тут нету, то есть это общественно значимое мероприятие, которое не работает как рыночный, какая-то рыночная там акция, поэтому, конечно, мы не готовы платить такие услуги, потому что все-таки это неправильно с точки зрения законодательства, потому что есть Конституция, есть какое-то постановление правительства, которое регламентирует вот эти вот сборы, которые нам предъявляет милиция. Поэтому, исходя с этих точки зрения, что это все-таки нарушение закона, мы не готовы идти на поводу милиции, то есть и платить огромные суммы за проведение этой акции, ну, то есть за услуги милиции. Вольга, про якія суммы ідзе гаворка? Ну, я, напэўна, крыху дадам да таго, што казаў Зміцер, што гісторыя з тым, што адбываецца зараз з чарнобыльскім шляхам, яна пачалася не зараз, яна пачалася ў пачатку года. Першае мерапрыемства, якое праводзілася на тэрыторыі Беларусі, гэта Дзень волі, і ў Менскай гародні, якія праводзіліся вось пад тым заканадаўствам, якое ёсць зараз. І вы ведаеце, што арганізатары Дня волі ў Менску адмовіліся ад аплаты паслуг міліцыі ўжо пасля таго мерапрыемства, таму што мы пайшлі на такі крок, што мы ведалі, што будзе аплата і болей, будуць пеня і нейкія санкцыі. Мы змагаемся за тое, каб тое права на мірныя сходы, пра якое казаў Зміцер, якое нам гарантавана артыкулам 35, яно не парушалася. Ёсць Канстытуцыя, якая гарантуе нам гэтае права на бясплатную медыцыну, на бясплатную ахову, на абарону нашага жыцця, і ёсць закон аб масавых мерапрыемствах, згодна 10-му артыкулу якога арганізатары павінны аплачваць паслугі па ахове грамадскага парадку і аховы медыцыны. Потым выйшла пастанова Савета міністраў, у якой прадугледзелі якраз сумы, якія, на мой погляд, не тое, што не абгрунтаваныя. Гэта, ну, вось за адно мерапрыемства, гэта, калі яно не ўваходзіць у шэраг там месцаў, вызначаных Мінгарвыканкаму, гэта 150 базовых помноженное на коэффициент. То бок, калі казаць пра чарнобыльскі шлях, які складаецца з шэсця і складаецца з невялікага мітынгу жалобнага, гэта два мерапрыемствы, і ну, гэта мае дагадкі, да, гэта ніяк не падсумавана ніякімі дакументамі з боку ГУС. Гэта
450 базовых, это 12 тысяч белорусских рублёў, 6 тысяч, прыкладна каля 6 тысяч даляраў будзе каштаваць мерапрыемствы і рэалізацыя нашага права на мірныя сходы як грамадзян. І атрымоўваецца, што гэта рэальная сегрегацыя, гэта падзяленне людзей на багатых і бедных. Ніхто себе сёння не можа дазволіць заплаціць такія грошы, каб правесці і рэалізаваць сваё права вось на мірную акцыю. Не кажу нават пра пратэст. Сёння гэта можа быць любое мерапрыемства. Заўтра мы вырашым праехацца на роварах там ці штосьці іншае зрабіць экалагічна, і мы таксама будзем павінны аплачваць вось гэтыя паслугі. І улічваючы ўжо тое, што мы як грамадзяне удзельнічаем у фінансаванні гэтых расходаў сваімі падаткамі і тым, што мы аплачваем уже ў бюджет. Да, я хочу добавить еще один важный юридический момент. Все-таки, когда мы подавали заявку, мы в ней написали о том, что мы отказываемся платить за работу милиции. То есть мы в своей заявке об этом написали, и Мингорисполком все-таки дал согласие на проведение этой акции и сказал, что вот давайте встречаться с ГУВД, значит, с милицией о том, чтобы обсуждать там стоимость и проведение этой акции. Мы вчера, вот, может быть, Оля больше расскажет, то есть мы звонили, пытались дозвониться, писали в Viber, давайте встречаться, хотя бы вышлите нам счет, сколько это будет стоить. ГУВД Мингорисполкома до сих пор ответа нам не дало. То есть уже остается фактически там 48 часов до проведения акции, и мы не знаем вообще стоимость этой акции и что нам делать в подобной ситуации. У нас, конечно, есть свой сценарий, но вообще Чернобыльский шлях в этом году, честно говоря, подвисает. Таким чином, вось сума, якую агучила зараз Ольга, 450 базовых, это ваше меркаванне, ніякіх папер, разлікаў, там вы еще не маете на руках. Ну, есть постановление, где четко сказано, какие суммы за проведение таких акций, и мы основываемся вот на, ну, как бы, будем думать, что это все-таки будет примерно такая же, но до сих пор мы не получили никаких счетов, никаких этих самых документов со стороны ГУВД Мингорисполкома, сколько это все-таки будет стоить. Может быть, это будет стоить и рубль, может быть, там они вообще не самые, но мы не знаем, то есть, понимаете, то есть, ну, вот в чем интрига этого Чернобыльского шляха как раз-таки в этом году. Я, напевно, могу додати про комунікацію. Це, правда, у нас, коли тільки ми починали рихтувати День волі, з боку ГУС були телефонні дзвінки, вони самі спробували там з нами зв'язатися, призначити зустрічу. Після того, як ми накерували претензію об тим, що ми не задоволені тим, як ахова правопорядку у День волі ожитавлялася, раптовно зникла і комунікація з боку ГУС, і вони не відказували на наші повідомлення. А зараз, коли у понеділок у нас була зустріча у Мінгарвиконкамі, були представники ГУС, я сказала, що є питання по комунікації. Ні, Оля Олександрівна, питанням не буде. Але вчора, наприклад, я увесь день спробувала зв'язатися по телефоні, по вайбері, повідомлення читаються, але на їх ніхто не відказує. Сьогодні раніці мені потелефонували з ГУС, добрий день, ось, Оля Олександрівна, приходьте до нас завтра у 10 годин раніці, гэта чацвер. Я кажу, може бути, одразу ми вже у п'ятницю перед мерапрыемством зустрінемося. Ну, то бок усё, яны робяць са свайго боку усё, каб мерапрыемства реально не адбылося, тому што мало таго, што яны адказ далі нам пазней, чым патрабуе заканадаўства, толькі ў панядзелак замест пятніцы, так яны яшчэ зацягваюць нават проста паказаць нам дамову, да, паказаць нам свае умовы, тому што прошлый раз на Дзень волі, калі я сустракалася з юрыдычным аддзелам, я сказала, што больш мы так падпісваць дамовы не будзем. Калі вы нам выстаўляеце умовы, і мы ў той же дзень абавязаны падпісаць, на наступны дзень будзе адбывацца мерапрыемства. Такога не будзе. Калі ёсць дамоўныя адносіны, ёсць два бакі, мы можам выказаць сваё меркаванне, свае пункты ўнесці. Нас такога права реально пазбаўляюць і наставяць нас такія мовы, што мы вымушаны падпісваць усё, што нам падсоўваюць. Дмитрий, писали уже тут розныя ў сацыяльных сетках про тое, што вот, ну, калі вы сказали, что адмаўляецеся аплачваць паслугі міліцыі, написали так, як увогуле заяўнікі, арганізатары маглі ісці падаваць заяўку, ведаючы, што ёсць такое заканадаўства, што трэба будзе плаціць, а яны грошай не маюць і ўсё адно падавалі заяўку. Так вот, навошта падаваць заяўку, ведаючы, што ёсць закон і што запатрабуюць вас оплатить? Во-первых, мы подавали заявку и четко в ней прописали о том, что мы не будем платить. Мы всегда говорим, что мы не будем платить. То есть, как бы за это самое. То есть, ну, вот, поэтому говорить о том, что мы подали заявку, думая о том, что все-таки нам здесь будут выставлять, ну, то есть, зная о том, что будут выставлять, это может быть, ну, не совсем верно, потому что здесь не идет даже
как бы разговор о том, что там платить, не платить, есть деньги, нету денег. Здесь принципиальная позиция, потому что сейчас, ну, нарушение Конституции, да, то есть мы сейчас не сможем проводить ни одна общественная организация, там, ну, опять же говорю, там, ни велопокатушки, ничего. То есть если мы сейчас не заострим на этом внимание, именно как раз-таки на Чернобыльском шляхе, дальше ни одна общественная организация не сможет провести ни одной уличной акции, потому что суммы совершенно неподъемные для этих организаций. Это как бы основной момент. То есть мы боремся как раз-таки вот за свое право проводить акции без взимания этой оплаты, которой все-таки мы налогоплательщики, да, мы платим налоги, почему мы должны еще оплачивать работу милиции? Я уже приводил доводы там. Это совершенно другая акция, другой формат. Вот. Ну, і як подаваць заявкі, ну, как бы, калі не падаеш заявку, нельга паказаць всю абсурднасць таго, што адбываецца. І таго, што заканадаўства, незаконна, не працуе, оно парушае Канстытуцыю. І реально, вы ж ведаеце, што это не першы выпадак ўжо ў Беларусі, калі, не то, што Канстытуцыя не працуе, она нават, как бы, ніхто на яе не звяртае ўвагі. На жаль, пры прыняцці законаў і пры іх абгрунтаванні. Таму, на мой погляд, не падаваць заявку, это яшчэ горш, чым паказаць усё, што адбываецца ўнутры, і як далей рэалізоўваць. Вось мы запланавалі на год некалькі мерапрыемстваў масавых. І што далей рабіць? То бок, кожны раз мы будзем збіраць з людзей грошы за тое, каб рэалізаваць наше права на мірныя сходы. Я лічу, што гэтага не павінна быць, і мы павінны змагацца за адмену гэтага заканадаўства, а Чарнобыльскі шлях якраз як прыклад таго, як, как бы, нашага змагання за гэта. Атрымліваецца так, вот вы, да прыкладу, заўтра сустракаецеся з прадстаўнікамі мінскай міліцыі. Вы кажаце, мы не будзем плаціць. Яны кажуць, а мы патрабуем, каб вы заплацілі. Калі вы не плаціце, то мы лічым Чарнобыльскі шлях несанкцыянаванай масавай вулічнай акцыяй і, адпаведна, будзем усіх вязаць там. Ваш адказ. Глядзіце, адказ можа быць, мне можа быць асабісты адказ на гэтае пытанне. Яны кажуць, што мерапрыемствы не санкцыянаваны. Я як чалавек, як лідар беру, і любы лідар павінен у першую чаргу несці адказнасць за людзей, якіх ён заклікае да тых ці іншых дзеянняў. Калі мерапрыемствы санкцыянаваны, гэта адзін сцэнар, калі мерапрыемствы не санкцыянаваны, гэта іншы сцэнар. Я не магу ўзяць на сябе адказнасць за тыя штрафы, якія наша доблесная міліцыя павесіць на тых людзей, якія вырашаць прыйсці. Я асабіста, як грамадзянін Беларусі, лічу, што заўтрашні дзень гэта вельмі жалобны дзень для Беларусі, і я буду складаць кветкі да памятнага знаку. Гэта той сцэнар, калі мерапрыемства палічыцца несанкцыянаваным, і гэта будзе мой асабісты ўнёсак у той дзень, які заўтра будзе адбывацца. Вольга сказала, вот моя асабістая позиция, а вы можете сказать вот позицию оргкомитета? Позиция оргкомитета будет сегодня озвучена в 16:00. У нас есть определенный сценарий того, что мы будем делать, не подставляя, опять же, заявителей. И здесь будет, скажем, для нас, для меня лично, да, важен такой, сольет ли, скажем, политические партии Чернобыльский шлях, либо все-таки лидеры политических партий, а я, как бы, наверное, все-таки поступлю так, что я приду все-таки на Академию наук в 18 часов. То есть вот в этом тоже есть определенный момент. Да, мы несем ответственность, да, как бы такая сложная ситуация, но как раз-таки не хотелось бы сливать политическим партиям вот этот Чернобыльский шлях, поэтому я лично приду в 18 часов на Академию наук. Мы перервемся на невеличкую паузу, короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, что это сумесный стрим Еврорадио и Е-промовы. Разом з Вольгой Ковальковой и Дмитрием Кучуком мы обмярковываем, яким все ж таки будет Чернобыльский шлях сёлета.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Кітай заявіў, што дае 100 мільёнаў еўра на развіццё беларускай эканомікі. Пра гэта інфармуе прэс-служба амбасада Беларусі ў Кітайскай Народнай Рэспубліцы. Крэдытнае пагадненне падпісалі ў Пекіне. Гэта зрабіў амбасадар нашай краіны ў Пекіне Кірыл Руды і старшыня праўлення банку развіцця Кітая Джа Хуан. Згаданыя фінансавыя рэсурсы атрымае ў сваё распараджэнне Беларусбанк. Таксама Кітай заявіў, што ў бліжэйшыя 10 гадоў адправіць чалавека на месяц. Напрыканцы гэтага года Кітайская Народная Рэспубліка запускае ўжо лунны апарат для збору і дастаўкі ўзораў на зямлю. Апрача гэтага, у краіне актыўна распрацоўваюць новыя тэхналогіі для расследавання астэроідаў і Марсу. Нагадаю, летась Кітай зрабіўся магутнай касмічнай дзяржавай, ажыццявіў амаль 40 запускаў. На Століншчыне буйны пажар. Ратавальнікі змагаюцца з пажарам у экасістэме. Задзейнічана авіяцыя Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Гараць балоты і лясы 200 гектараў. Працуюць ратавальнікі лясгаса арганізацыі Столінскага раёна, а таксама Мі-8 авіяцыя МНС і верталёты. Справа ў тым, што ў нашай краіне усталявалася сухое ветранае надвор'е, што спрыяе пажаранебяспецы. Больш за 20 агнёў узгарання заўважана ў Беларусі. Невялікая воблачнасць і сухое надвор'е чакаецца і заўтра з моцным барвістым ветрам. Удзень 17-23 градусы вышэй за нуль. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з Вольгай Кавальковай і з Дмітрыем Кучуком мы разглядаем сітуацыю, што будзе з чарнобыльскім шляхам, калі яны ўсё ж такі арганізатары, заяўнікі чарнобыльскага шляху не заплоцяць міліцыі за ахову парадку падчас гэтага жалобнага мерапрыемства, а міліцыя не пагодзіцца з такой пастаноўкай пытання. Такім чынам, атрымліваецца, што, давайте вот, Вольга, паколькі вам патэлефанавалі з гарадскога ўправлення нашай міліцыі і прызначылі сустрэчу на заўтра, ёсць все ж такі, нейкія там, можа быць, вам сказалі. Зразумела, што гаворка будзе ісці пра грошы, но можа намекнулі, што дамовімся, атрымаецца дамовіцца. Ці вот якое меркаванне? Чаго чакаць ад заўтрашняй сустрэчы? Такой размовы не было. Моя реакция на гэта была такая, что я хочу бачыць дамову сёння. Мяне не задавальняе заўтра. Потому что часу реально яе прааналізаваць і зрабіць нейкую на ёй реакцию у нас няма. Сёння у нас аргкамітэт, і мне хацелось бы, і як іншым заявнікам, бачыць яе ўжо сёння, каб мы маглі абмеркаваць і ведаць, на што мы пагаджаемся і ў якім фармаце праводзіць. Часу реально, вы бачыце, сёння серада, сябры, мерапрыемства ў пятніцу. Просто это, для мяне это жах реально. І гэта ще раз доказ таго, як працуе тое заканадаўства, якое было прынятае ў студзені, якое было продана захаду, як быццам бы лібералізацыя закона аб масавых мерапрыемствах. Якая лібералізацыя? Все стало ў 10 разоў горш, так мы зараз яшчэ і плаціць павінны, і падаткі, і яшчэ за тое, што нас будуць ахоўваць, а як яны ахоўваюць, вы таксама самі ведаеце, і мерапрыемствы прошлых гадоў. Відавочна, што нашы удзельнікі не тое, што абаронены, яны яшчэ знаходзяцца пад ціскам і пад магчымымі затрыманнямі падчас мерапрыемстваў. Што значыцца, якая лібералізацыя? Вам жа з самага пачатку сказалі, жестачайшая. Нема лібералізацыі ніякай. Толькі ўзмацненне ціску і на палітычныя партыі, на грамадскія аб'яднанні, і на журналістаў у тым ліку. І, на жаль, мы не рухаемся ў бок ніякай дэмакратызацыі. То ўсё можна камусьці прадаваць, але мы як палітыкі і журналісты таксама гэту пазіцыю даносяць і да міжнароднай супольнасці, што ніякага паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, на жаль, няма. Я просто не разумею, вот вы кажаце, я хацела б, каб мы нам разлікі вот гэтыя прадаставілі не заўтра, а сёння, а лепей
лепей яшчэ каб это было учора, але навошта вам гэтыя разлікі, калі вы ўсё адно не думаеце за это плаціць? Ну, глядзіце, зараз у нас увогуле няма прадмета пра што размаўляць. Можа быць, ГУС Мінгарвыканкама, улічваючы вось там і нашу пазіцыю, і тое, што мы агучвалі ў сваёй заяўцы, яны напішуць, што мы не павінны плаціць. Ну, то бок гэта двухстороннія адносіны. Адні кажуць, што мы можам вам прадаставіць паслугі за такія грошы, а іншыя пагаджаюцца ці не пагаджаюцца. Можа быць, у дамове будзе напісана, што на бясплатна нам прадставіць гэтыя паслугі. Так чаму не? Ну, как бы это адзін з магчымых варыянтаў. Ён, канешне, абсалютна нерэальны, улічваючы там размову ў панядзелак, але гэта таксама магчыма. Таму тут пытанне не ў тым, колькі будзе стаяць там, а ў пытанне ў тым, што мы не гатовыя ні ў гэта мерапрыемства, ні ў іншае аплачваць за рэалізацыю нашага канстытуцыйнага права на мірныя сходы. Зміцер, вы сказали, што сёння о 16 гадзіне будзе заява аргкамітэта па правядзенні чарнобыльскага шляху з нагоды таго, што вот такая сітуацыя склалася. Мінгарвыканкам патрабуе, каб міліцыю аплацілі яе паслугі, вы аплачваць не плануеце, не збіраеце прынцыпова. Заява гэтая ўжо яна гатовая, яна ёсць, і вы ў 16 гадзінаў толькі яе агучыце, ці ў 16 гадзінаў вы яшчэ сяеце там падапроце голову и будете думать, как же реагировать на всю эту ситуацию. Да, собирается оргкомитет. К сожалению, в этом сейчас в оргкомитете, хотя и были заявители все политические партии, ну, если так уж откровенно говорить, то многие политические партии, конечно, ну, не сильно активность проявляют в плане вот, организации этого чернобыльского шляха. Ну, я не говорю, что они не присутствуют, не говорю о том, что они не владеют информацией, но, к сожалению, это ну, такая реальность. Поэтому мы постараемся собрать все-таки всех участников, всех лидеров политических партий, выработать какое-то коллегиальное решение, значит, ну и, соответственно, мы его озвучим вот в той ситуации, которая будет на, скажем, на 16:00 сегодня вот, по организации чернобыльского шляха. То есть выпрацаваць калегіальнае рашэнне. Нават такого, як кажуць, чарнавіка яшчэ нема. Ну, есть, конечно, мы обсуждаем есть стратегии, разные есть мнения. Вот. Мы тоже ну, не хотели бы, чтобы нас обвинили, скажем, в том, что чернобыльский шлях вот, политические партии слили. То есть для нас это как бы, ну, неприемлемо. То есть я вот здесь еще раз подчеркиваю, да, то есть этот момент. То есть все-таки это акция, которая проходит на протяжении 30 лет, она имеет свою историю, она важна. Да, только мне не зразумела, вот что вы маете на увазе под словом политичные партии, как не злили чернобыльский шлях. Что значит злили? Ну, слили это то, что, мягко говоря, ну, фактически отказались ну, от заявки, образно говоря. Калі акция прызнаецца несанкцыянаваным мерапрыемствам, то палітычныя партыі, вы боитесь, скажут, не-не-не, тады мы не удзельнічаем, ці што? Если, мягко говоря, есть вариант, по которому, может быть, будет принято решение не подставлять тех людей, которые подавали заявку, значит, соответственно, нужно выносить политическое решение. То есть, соответственно, возможно, тогда это будет трактоваться с точки зрения того, что эта акция будет несанкционирована. И здесь важно, конечно, решение лидеров политических партий и как бы люди, которые принимают решения, чтобы они не уходили, опять же, от этой ответственности, а все-таки вот, высказались хотя бы свою позицию по этому поводу, и вы выработали определенное решение. Потому что все-таки оргкомитет, он, ну, туда входят все демократические политические партии. Это не только, значит, там, решение Ольги Ковальковой, да, либо там Дмитрия Кучака. То есть это должно быть решение всех демократических политических партий. Я все одно не зразумеў, чего боится Дмитрий. Я могу сказать. Ольга, вы мне, может, потлумачите. Скажете правду, да? Ну, я уже намекаю, я думаю, что разумные люди как бы понимают, мы просто не хотим, скажем, как бы, чтобы там, ГУВД сейчас нас послушало, и мы свои карты как бы выложили того, что мы будем делать. То есть, конечно, у нас есть определенный сценарий поведения. ГУВД, сходите покурите, покуль вы не будете чуть, зараз Дмитрий нам всю правду расскажет. Как ведать вот тым, кто плануе пайсці, ці думае, не можа не пайсці на чарнобыльскі шлях, вот на что им различивать? Яны, может, зараз вот план складаюць сабе. Но, опять же, для тех, наверное, которые слушают на сегодняшний наш эфир, значит, ну, есть вариант, скажу откровенно, есть вариант того, что заявители
отзовут заявку на проведение Чернобыльского шляха. То есть тогда будет ситуация немножко другая. Што можа падштурхнуць заяўнікаў адклікаць сваю заявку? Вот менавіта толькі вот гэта сітуацыя, што будуць патрабаваць аплату міліцыі, а заяўнікі прынцыпова не хочуць. І ўсё. Я думаю, гэта асноўнае тут пытанне таго, што адбываецца вакол увогуле гэтага заканадаўства, якое было прынятае. Гэта не толькі сама аплата. Як высветлілася, гэта яшчэ магчымыя адміністрацыйныя арэсты тых, хто з'яўляецца заяўнікамі, нават калі ёсць дамова, да, заключаная з ГУС. У тым выпадку, калі не адбываецца аплаты, то прадугледжана адказнасць згодна Кодексу аб адміністрацыйных правапарушэннях, і гэта да таго, што трэба будзе заплаціць вось гэтую суму, трэба будзе заплаціць яшчэ штраф ці адміністрацыйны арышт да 15 сутак да тых людзей, якія будуць лічыцца арганізатарамі масавага мерапрыемства. І тут я думаю, што Дзміцер кажа пра баіцца ён не таго, што адбудзецца, таго, што ўжо в прынцыпе адбылося з чарнобыльскім шляхам і з тым, што ўлада зрабіла вось з тым заканадаўствам, якое зараз рэгулюе масавае мерапрыемствы. І наш адказ як палітычных партый і як грамадзянскай супольнасці павінен быць даволі жорсткім. Мы павінны змагацца за яго змену, адмену любымі сродкамі, зваротамі і прыцягненнем міжнароднай супольнасці да гэтага пытання. Всё гэта вельмі добрае і вельмі прыгожыя словы, але вот як на мяне, то сітуацыя выглядае наступным чынам. Як сказаў Дзмітрый, чарнобыльскі шлях праводзіцца ўжо фактычна 30 гадоў. Кожны год людзі, ну, скажем таким словом, прывыклі, што праходзіць такое мерапрыемства. Яны хочуць паспачуваць тым, хто пацярпеў у чарнобыльскай аварыі. Яны штогод прыходзяць, яны прыйдуць гэтым разам. І трапляюць такую сітуацыю, калі палітыкі кажуць: ну, выбачайце, а мы умываем руки, таму што вас тут могуць затрымаць, а нам за вас адказнасць браць не хочацца, таму глядзіце самі, прыходзьце, не прыходзьце, трапляйце, не трапляйце ў пастарунак, ваша справа. Слухайте, так нельга казаць, тому што калі б мы хацелі умыць рукі, увогуле нас бы тут не сидела, і мы б уже скончылі размову, яшчэ не падаючы заявку на чарнобыльскі шлях. Вось тут можна было б сказаць, што мы умылі рукі і мы не хочам змагацца, але такога няма. І мы змагаемся за тое, каб не толькі гэты чарнобыльскі шлях, але іншыя мерапрыемствы, які мы будзем праводзіць далі, праводзіліся па Канстытуцыі, а не потому, што хоча ўлада. А рэальна вось пытанне ж у тым, што вось хто хоча сёння, давайте падымем руку з тых людзей, якія хочуць прыйсці там на масавае мерапрыемства, хто хоча сёння дадаткова фінансаваць нашу міліцыю. Ніхто не падыме руку, ніхто. І я таксама не хачу яе фінансаваць дадаткова, тым больш тыя сумы, якія агучыла, вось палічыце, 12 000 рублёў, ну колькі удзельнікаў у чарнобыльскім шляхе звычайна? Ну 200-300 чалавек. Это 50 рублёў кожны чалавек павінен зрабіць унёсак для таго, каб рэалізаваць сваё канстытуцыйнае права. Так мы вось як палітыкі змагаемся за тое, каб не трэба было гэта ўсё аплочваць. Вось і задаюць пытанне, дарэчы, Максім Вінярскі задае пытанне, вот вам, Вольга, піша: Вольга, здаецца, вы збіраеце змагацца з гэтай ўсёй непраўдай і неправатой праз ускладанне кветак? Вот вы сказали, что прыйдзеце 26-го, калі акцыя будзе прызнана несанкцыянаванай, вы пойдзеце адразу да капліцы у парк дружбы народаў і пакладзеце там кветкі. І ўсё. Гэта мой унёсак у мерапрыемства. Сёння адбылася сустрэча ў Савеце міністраў, і з міністрам юстыцыі мы перадалі свой зварот наконт таго, пра што мы сёння размаўляем, абгрунтаваны зварот і з патрабаваннем аб тым, я ўжо сёння казала пра гэта, калі хтосьці не чуў, аб тым, каб абавязак арганізатару аплочваць паслугі міліцыі быў выключаны з закона масавых мерапрыемстваў, і была адменена пастанова Савета міністраў, якая рэгламентуе такія вялікія аплаты, не абгрунтаваныя нічым за масавае мерапрыемства. Гэты зварот сёння быў перададзены і міністру юстыцыі таксама, як органу, які праводзіў быццам бы экспертызу гэтай пастановы. Таму унёсакаў можа быць шмат, і не толькі ад палітыкаў, але ад простых грамадзян. Я думаю, што ў бліжэйшы час, улічваючы тое, што сёння гэта было зроблена, будзе петыцыя, якую кожны зможа падпісаць і падпісацца пад тымі словамі звароты, якія мы сёння перадалі. Дмітрий, вы сказали, што нягледзячы на тое, як складзецца сітуацыя, нават калі заяўка будзе адкліканая, вы ўсё адно, як адзін з лідараў партыі,
зялёныя, гэта ўжо не экалагічная ініцыятыва, фактычна палітычная партыя, вы прыйдзеце ўсё адно менавіта да Акадэміі навук, дзе і планаваўся сход. Вы, тым не менш, вот я так зразумеў з вашых слоў, што вы асцерагаецеся, што іншыя палітыкі не прыйдуць, не падтрымаюць тых, хто таксама рызыкне прыйсці, калі у тым выпадку, калі акцыя будзе прызнана несанкцыянаванай. Ну, я думаю, что все-таки как бы лидеры политических партий все-таки придут. Конечно, мы не можем, значит, призывать там граждан в ситуации, когда действительно акция, возможно, юридически будет носить несанкционированный характер. То есть, опять же, то есть пока еще то есть такого решения оргкомитета нет. Ну, да, то есть это как раз-таки, ну, вот гражданская позиция моя, да, то есть я не хочу, чтобы чернобыльский шлях, опять же, то есть не происходил, да. То есть если говорить там про партию «Зеленые», то у нас есть чернобыльская неделя, где люди могут, значит, как бы там высказать там информацию, то есть получить достаточную информацию там по поводу атомной станции, по еще что-то. Если Ольга хочет, как гражданин Беларуси, возложить цветы к памятному знаку, то, в принципе, это тоже есть такая возможность, она может быть менее, значит, ну, как-то, ну, может быть, менее будет трактоваться со стороны ГОДы, ну, как бы с безопасностью там, потому что все-таки, ну, не хочется, да, то есть садиться там в автозеки, там все остальное, и это уже не сколько, скажем, ну, там, мягко говоря, все это можно понять по-человечески, да, этих людей, и вот, поэтому каждый в данной ситуации будет принимать решение самостоятельно, поэтому мы как раз-таки информируем людей о том, что сейчас происходит вот с организацией Чернобыльского шляха. То есть, ну, я считаю, что лидеры политических партий все-таки должны прийти. Ну, гэта пытанне адказнасці. Да. Калі я за сябе асабіста бяру адказнасць, я кажу про те, што я готова зрабіць. І пытанне адказнасці тых людей, якіх мы заклікаем. Я за сябе адказнасць бяру. Але я супраць таго, каб палітыкі вещали там и казали, что давайте-ка мы тут, а хто будзе несці адказнасць за тых простых людзей, які потым знаходзяцца ў вязніцах, якім выпісваюцца штрафы больш за 1000 там рублёў. Хто? Да палітыкаў гэта пытанне. Вось я сумленна адказна ставлюся да такога пытання. Я не магу заклікаць людзей, калі я ведаю, што я не змагу кампенсаваць кожнаму з іх потым штрафы, які яму прысудзіць суд. Вось і ўсё. Это моя пазіцыя. І асабіста я не баюся. Але я выказваю пазіцыю, не магу казаць і заклікаць іншых людзей, таксама прытрымлівацца там свайго сцэна. Кожны робіць выбар сам. Калі я не памыляюся, былі ўсё ж такі сітуацыі, калі дазволу на правядзенне чарнобыльскага шляху улады не давалі. За один раз в истории, по-моему, после того, как там эти милицейские машины переворачивали, но это не при моей. Ну так, але пераважная большасць, ну фактычна ўсе, апроч аднаго, чарнобыльскія шляхі былі дазволеныя, ну паколькі это ўсё ж такі жалобная акцыя. Калі складзецца сітуацыя, што гэтым разам не дадуць, вот якая павінна быць рэакцыя, да чаго это можа прывесці? Ці не прывядзе гэта да палітызацыі і гэтага жалобнага шэсця, ці не зробяць з яго чарговы дзень волі, як ён быў да ўсе апошнія гады? Ну, а давайте зададим пытанне, ці ён быў раней палітызаваны. Пытанне кожны раз задаецца. Хто заяўнікі? Палітычныя партыі. Тэма якая? Чэрнобыль як катастрофа і астравец як бліжэйшая пагроза, сённяшняя пагроза незалежнасці Беларусі. Гэта палітычныя пытанні. Дмитрий, готовы до политизации чернобыльского шляха? Ну, это всегда была политическая акция. И если говорить про историю, там, когда он начинался, действительно, люди тогда протестовали по тому, как утаивалась информация по поводу тех последствий, которые принесла там чернобыльская беда. То есть это вот начинался из-за счета. Да, он сейчас, может быть, стал там немножко другим, то есть больше такой, ну, там, перформанс есть со стороны «Зеленой». Опять же, есть угроза со стороны атомной станции. Мы хотели, чтобы были в этом году другие темы подняты. Это тема, допустим, Куропат, ну и все остальное. То есть, ну, к сожалению, сейчас ситуация такая. Следите за тем, как будет развиваться ситуация, и, возможно, значит, будут какие-то решения, ну и, соответственно, каждое решение принимает участвовать, не участвовать в этой акции самостоятельно, и каждый несет за это
свою ответственность сам. Тым не менш, заяўнікі не выключаюць, што адклічуць сваю заявку. Дмітрый Кучук, Вольга Кавалькова, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Глядзіце нашы эфіры, у нас сёння шмат цікавых людзей у гасцях. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.